Яго партрэт вісіць у зале 40 выпускнікоў Падуанскага універсітэта, другі пасля Галілея. І гэта менавіта ён пераклаў Біблію на родную мову на 3 гады раней, чым Мартин Лютер. Першадрукар усходнеславянскага свету, паэт і пісьменнік, мастак і па сумяшчальніцтве доктар медыцыны. Адзіны і непаўторны Францыск Скарына. Пераемнікамі ягоных традыцый стануць Пётр Мсціславец, Іван Фёдораў і іншыя славянскія друкары. Але мастацкі і тэхнічны ўзровень скарынавых кніг не атрымаецца перасягнуць і праз сотні гадоў пасля адыходу генія. Больш таго, і сотні гадоў пасля менавіта па скарынавых кнігах будуць вучыцца чытаць шматлікія выдатныя вучоныя мужы, чытаць не літара ў літару і паміж радкоў, чытаць гравюры. Такое уменне, оно у пэўным сэнсе страчана з часам. Ясна, што для кожнага часу ёсць нейкія свае знакі, свае сімвалы, свая мова сімвалаў цэлая. І Скарына, бясспрэчна, гэтай мовай удала карыстаўся. Скарына быў дасведчаным друкаром. 500 гадоў таму ён ужо разумеў тое, што сёння з'яўляецца аксіёмай кнігавыдавецтва. Значэнне мае не толькі змест. І хаця ў плане аздобы кнігі ад самага пачатку свайго з'яўлення былі творамі мастацтва, успомніць хаця б тураўскае ці полацкае Евангелі, на фоне ўсяго ўсходнееўрапейскага кнігадрукавання асабліва вылучаюцца менавіта скарынавы выданні. Яны па сваіх мастацкіх вартасцях, як сцвярджаюць некаторыя даследчыкі, пераўзыходзілі ўсе выданні Польшчы, Чэхіі і іншых краін Еўропы таго часу. Я смотрю на все эти его прелести гравировки. Это просто изумительно, насколько все это светло, грамотно и композиционно выверено. Как это держится все со шрифтом, красиво. Францыск Скарына жыў у час не проста абуджэння цікавасці да кнігі, але ў час, так бы мовіць, эксперыментаў, калі шукалі новыя формы. Ён упершыню пачынае выкарыстоўваць тытульны аркуш з гравюрамі, пачынае, так бы мовіць, іграць з шрифтамі, колерам. Усё гэта, канешне, прываблівала гледача. Усё гэта служыла не толькі для эстэтычных патрэбаў, але выконвала цэлы шэраг іншых задач. Што азначаюць таямнічыя літары пад скарынавым аўтапартрэтам, а тыя дзіўныя знакі на гербах. Ды і нарэшце сонца, заслоненае месяцам, знак, які сустракаецца ці не на кожнай другой гравюры Скарыны. Адно можна сказаць упэўнена. Мы бачым зашыфраванае пасланне генія. Першадрукар відавочна любіў алегарычнае ўвасабленне ідэі не толькі ў мастацкім тэксце. Але, чытаючы скарынавы гравюры, навукоўцы розных часоў адкрывалі свету розныя пласты сэнсу. Так, сімвал нумар 1 ва ўсёй скарынавай творчасці, фірменны подпіс выдаўца, ці, інакш кажучы, сігнет, дзе спалучаюцца сонца з месяцам, нагадвае рэдкую прыродную з'яву – сонечнае зацьменне. Выява сонца і месяца разам даволі распаўсюджаная ў той жа сусветнай хроніцы Гартмана Шэдэля 1493 года яна ўжываецца. Ёсць падобныя выявы і ў іншых месцах, але вось падобнага вобраза, як у Скарыны, каб можна было дакладна сказаць, што вось жа ён, то мы амаль не бачым. У любым выпадку для Скарыны гэты вобраз многае значыў. Яшчэ на пачатку 20-го стагоддзя Мікалай Шчыкаціхін прапанаваў версію, якая ўрэшце стала амаль кананічнай, што Скарынава сонца маладзіковае указвае на дату нараджэння першадрукара. Бо і па сённяшніх часах унікальнае відовішча зацьмення ў познім сярэднявеччы, калі не ўспрымалася як лёсавызначальны нябесны знак, то, пэўна, запаміналася надоўга, ці нават рабілася кропкай адліку. Ну, классический вариант, если помните, но это уже, правда, не средние века, Евгений Онегин, Пушкин. Когда Онегин заходит на какую-то тусовку, по-нашему говоря, вошел и пробка в потолок, вина кометы брызнул ток. То есть понятно, что это вино урожая 1811 года. Потому что в этот год как раз россияне могли наслаждаться лицезрением здоровенной кометы. Дакладнай інфармацыі, у якім менавіта годзе нарадзіўся Скарына, не захавалася. У часы, калі і з'яўленне будучых манархаў на свет адзначалі скупым летапісным пункцірам, малодшы сын нейкага там гандляра шкурамі тым больш не мог разлічваць на асаблівую увагу. Аднак, дзякуючы адмысловаму сігнету на скарынаўскіх гравюрах, мы, здаецца, маем арыенцір.
У кракаўскую альма-матар, як сведчаць універсітэцкія архівы, над якімі злітаваўся час, юны Францішак паступіў у 1506 годзе. Сярэдні ўзрост для абітурыентаў тае пары 14 гадоў. Хаця, вядома, сустракаліся і пераросткі, і вечныя студэнты. Адначасова, дзякуючы астраноміі, сёння мы можам пералічыць усе зацьменні, бачныя ў 15 стагоддзі ў Полацку. Такім чынам, калі Скарына стаў студэнтам у звычайным для тых часоў узросце, дата яго нараджэння прыпадае на 90-е гады 15 стагоддзя. Год 1490 і год 1491. Якраз два сонечныя зацьменні. Прычым адносна 1491 дасканала выконваецца універсітэцкае правіла ўзросту. Акрамя таго, менавіта ў гэтым годзе адбылося анулярнае зацьменне, калі маладзіковы цень засланіў сабою сонца амаль цалкам. Бачным застаўся толькі белы прамяністы пярсцёнак. На зямлі ў той момант было досыць цёмна, а на небе праявіліся зоркі. Такая падзея, напэўна, урэзалася б у памяць палачанам, тым больш, што наступнае зацьменне над Белай Руссю здарылася толькі праз 42 гады. На карысць версіі, што загадкавае сонца маладзіковае указвае менавіта на дату нараджэння першадрукара, працуе таксама павальнае захапленне ў тыя часы астралогіі. Нават шматлікія каралі спрыяльна адносіліся да гэтага занятку. Навука пра зоркі ў 15 стагоддзі пераконвала, што размяшчэнне свяціла ў момант з'яўлення на свет чалавека вызначала яго далейшы лёс. І толькі бліжэй да 20 стагоддзя навукоўцы даказалі безгрунтоўнасць гэтых ідэй. Таму зараз гараскопы змяшчаюцца не ў навуковых трактатах, а на апошніх старонках легкадумных газет, побач з анекдотамі. Але гэта яшчэ нічога. Іншай шматабяцальнай навуцы тых часоў алхіміі не засталося і таго. Калісьці алхімія была галоўнай надзеяй чалавецтва. Філасофскі камень, які ператварае метал у золата і дорыць бессмяротнасць, шукалі самыя вядомыя навукоўцы і лекары. І тут трэба ўспомніць, што па адукацыі Скарына быў менавіта доктарам медыцыны. І паколькі алхімія ва ўсе часы была таемным вучэннем, адэпты трансмутацыі старанна шыфравалі свае запісы. Первых алхимиков подвергали испытанию огню по понятным причинам. Но потом постепенно поняли, что это занятие обреченное, потому что философский камень хотели все более-менее приличные монархии у себя видеть. А если уж перенестись в Речь Посполитую, то алхимией не брезговал и Сигизмунд III Ваза. Каб пазначыць працэс ператварэння невысакародных рэчываў у золата і срэбра, выкарыстоўвалі металапланетную сімволіку, дзе кожнаму з 7 алхімічных металаў адпавядала нябеснае свяціла. Ртуць – гэта Меркурый, медзь – Венера, жалеза – Марс, волава – Юпітер, свінец – Сатурн. І ўрэшце золата і срэбра – сонца і месяц, мэта пошуку ўсіх алхімікаў. З кнігі «Люстэрка магіі» Курта Зелігмана. Сярод алхімічных алегорый часта сустракаецца вобраз шлюбу сонца і месяца, прататыпаў двух полаў. Гравюра з алхімічнага трактата 17 стагоддзя адлюстроўвае сонца і месяц, якія злучыліся ў абдымках. Нашчадак сонца і месяца – чырвоны філасофскі камень. Яшчэ адна эмблема філасофскага каменя – андрагін. Напаўмужчына, напаўжанчына, напаўсонца, напаўмесяц. Ці можа сігнет доктара медыцыны Францыска Скарыны на самой справе быць алхімічным знакам? Складана сказаць. Але калі прыглядзецца, уласна на аўтапартрэце першадрукара няцяжка знайсці і іншыя красамоўныя сімвалы. Вось бачыце, армілярная сфера. А, дарэчы, менавіта з ёю ў руцэ паўстае на старажытных гравюрах Гермес Трысмегіст, міфічны заснавальнік навукі аб філасофскім камені. Дакладна сказаць, ці спрабаваў медык Скарына шукаць эліксір жыцця, нельга. Але калі б ён яго і шукаў, то пэўна б у гэтых пошуках расчараваўся. Філасофскі камень апынуўся вялікім падманам сярэднявечных навукоўцаў. Самыя мэтанакіраваныя з алхімікаў паміралі ад атручвання ртуццю. Усе без выключэння шукальнікі неўміручасці губілі здароўе, удыхаючы атрутнае выпарэнне. Алхімія не магла падарыць ані золата, ані бессмяротнасці. У адрозненні, дарэчы, ад мастацтва, бо загадкавыя сімвалы на скарынавых гравюрах імкнуцца патлумачыць усё новае і новае пакаленне даследчыкаў. Але поле для трактовак тут і шырокае, і ўрадлівае. І далёка не заўсёды можна разлічваць на адзінкавы сэнс.
Так сонца, што промнямі разганяе цемру ночы, было яшчэ і устойлівым сімвалам эпохі асветы. Солнце, в принципе, являлось символом света, источника знаний. А Луна, мол, значит, это ночью все это было, это источник невежества. Я немножко это по-другому воспринимаю. Помните, у Кузьмы Прудкова спросили: скажи, пожалуйста, а что тебе важнее, солнце или Луна? Да, конечно, Луна. Днем и так светло. Сёння навукоўцы заслужана называюць Францыска Скарыну галоўным асветнікам усходніх славян. Яго ўплыў сапраўды складана пераацаніць. Бо гэта для сучаснага чалавека друкарня і выдавецтва рэчы цалкам звыклыя. Тады ж, у 16 стагоддзі, кнігадрукаванне было інфармацыйнай бомбай запаволенага дзеяння. Гэта значыць, што на той час кнігадрукаванне было падобнае на сучаснае праграмаванне. Нешта вельмі загадкавае і незразумелае, але, безумоўна, вельмі патрэбнае і перадавое. Ни много ни мало, а ў 1480 годзе лічыць, што праз 40 гадоў пасля вынаходніцтва друкарскага станка выхадзец з Вялікага княства літоўскага Ян Ліцвін адкрыў друкарню у Лондоне. З-пад ягонага прэса выйшлі трактаты Арыстоцеля, тлумачэнні псалмоў і іншыя выданні на лацінскай мове. Самыя першыя друкаваныя кнігі, ты ж выданні Гутенберга, так званыя інкунабулы, кнігі 15 стагоддзя, былі вельмі падобнымі да рукапісу. Яны паўтаралі абсалютна ўсе асаблівасці рукапіснай кнігі і на пачатку не мелі магчымасці выкарыстоўваць, напрыклад, друкаваную гравюру. Найчасцей тыя ж буквіцы вымалёўваліся ад рукі. Кнігі ж на стараславянскай мове ў той час перапісваліся толькі ўручную. Рукапісны тэкст на пергаменце атрымліваўся даволі буйным, таму і па памеру свайму кнігі часам дасягалі метра. Каб стварыць з цялячай скуры пергамент, для такога тома быў патрэбны невялікі статак кароў. Акрамя таго, аплочвалася і карпатлівая праца перапісчыка, які ахвяраваў дзеля яе некалькімі гадамі жыцця і уласнымі вачыма. Переписчики книг в типографскую эпоху, они были разных, скажем так, категорий. Были подвижники, да, например, та же Ефросинья Полоцкая. Были профессионалы, были еще и штрафники. Монахи, который где-то проштрафился, на него епитимью хлоп, там 2 или 3 раза перепиши Святое Писание. Его заставили это сделать, и поэтому он начинает хулиганить. Такие хулиганы, скажем так, от пера Гусинова, они прежде всего делали не заметки на полях, потому что это бы бросилось в глаза. И за это можно было бы еще получить по шее. Они в тексте делали эти вещи. Это еще интересней. Не дзіўна, што пры такім вытворчым працэсе кнігі каштавалі неверагодна дорага. А цяпер уявіце, калі выкрасліць працу перапісчыка, ужыць значна меншы па памеры шрыфт і такім чынам зэканоміць на пергаменце. І гэтак далей. Што атрымаецца? Калі ў продажы з'явіліся рэвалюцыйныя скарынаўскія выданні, адносна танныя, дасканала аздобленыя, зразумелыя, кнігі ўпершыню ў гісторыі Белай Русі сталі сапраўды даступнымі. Францыск Скарына адмыслова, па-першае, выкарыстоўваў не самую дарагую паперу. Актыўна шукаў, так бы мовіць, спонсарскую падтрымку сваіх ініцыятыў, працаваў з пашырэннем тыражу. Сапраўды гэтыя кнігі, і многа ёсць такіх фактаў, ужо ў 16 стагоддзі маглі сабе дазволіць займець, напрыклад, і святары, прычым шараговыя, парафіяльныя святары. Іх маглі мець вайскоўцы, шляхцічы, вучоныя. Гэта пра многае сведчыць, бо сапраўды перад тым існавала фактычна манаполія на кнігу. Людзей, которые валодалі фінансамі і, бясспрэчна, манаполізавалі інтэлектуальнае жыццё. Скарына гэту манаполію разбурыў, і гэта было адным з яго вялікіх дасягненняў. Апагеем гэтай ідэі стала малая падарожная кніжыца 14 на 9 сантыметраў. Невялікі фармат нават для сучасных выданняў. Такім чынам, промні сонца асветы паступова пранізвалі кожнага чалавека. Але пра што ж тады сведчыць непаўторны сігнет на гравюрах першадрукара? Як яго правільна прачытаць? Ён паказвае, што Скарына нарадзіўся ў дзень сонечнага зацьмення, ці што доктар медыцыны быў алхімікам і шыфраваў у загадкавых сімвалах не проста таемныя, але нават на думку некаторых навукоўцаў кабалістычныя веды. Ці, можа, сутнасць фірменнага знака выдаўца ў тым, што Скарына мэтанакіравана разганяў цемру невуцтва? Што тут казаць? Кім бы не быў Францыск Скарына, нам напэўна вядома. У 1517-м вучоны муж раптоўна кідае лекарскую справу і рэзка змяняе свой лёс.
На радзіме голема у сталіцы алхімікаў, горадзе кабалістаў Празе, доктар медыцыны пачынае друкаваць кнігі. Прычым не проста кнігі, а святое пісанне, перакладзенае ім на мову свайго народа і аздобленае дасканалымі гравюрамі, перапоўненымі загадкавымі сімваламі. Гэтыя сімвалы у складаных такіх спалучэннях між сабою раскрывалі новы свет, свет аўтарскага бачання Бібліі. А можа быць яшчэ некаторыя іншыя дадатковыя сэнсы, которые абыходзілі, скажем так, уласна біблейскі змест кніг і пашыраліся, уздымаліся над імі. Бо ўсе кнігі з Карыны найперш былі прызначаныя для асветніцкіх, педагагічных у пэўным сэнсе задач, для выхавання асобы. І гравюры былі прызначаныя таксама для той самай мэты. Шмат прасцей, танней, ярчэй маглі прадэманстраваць змест кнігі. Па харошым рахунку, кнігадрукаванне ў Еўропе пачалося якраз з ілюстраваных кніг карцінак. Былі так званыя цэльнагравіраваныя кнігі, напрыклад, Біблія бедных так званая, которые уяўлялі сабою фактычна коміксы. Біблію, якая была словам вечнага жыцця, указаннем шляху ў Царства Божие, жадалі чытаць многія, калі не ўсе. Аднак большасці заставалася толькі ўспрымаць святое пісанне на слых, праваслаўным на царкоўна-славянскай мове, каталікам на лацінскай. Пры гэтым чысцяком людзі не разумелі сэнсу пачутага, бо Біблія ж існавала не першую 1000 гадоў. І за ўвесь гэты час сыходзілі жыцця не толькі пакаленні людзей, паміралі і мовы. Да часоў Францыска з Карыны і латынь, і царкоўна-славянская мова ўжо некалькі стагоддзяў лічыліся мёртвымі. І вось Францыск з Карына робіць беларускую рэдакцыю святога пісання, каб яго словы сталі зразумелымі і для простых людзей. Прычым робіць сам, адзін. Для параўнання на старажытнагрэчаскую мову Біблію, я маю на ўвазе Септуагінту, перакладалі 72 выдатныя вучоныя антычнага свету. А святы Іеранім Стрыдонскі амаль усё сваё жыццё прысвяціў таму, каб Біблія загаварыла па-лацінску. Заснаваўшы друкарню ў 1517-м, Скарына ў гэтым жа годзе выпускае ў свет «Псалтыр» – першую друкаваную беларускую кнігу. Заўважце, свой знакаміты пераклад Бібліі на нямецкую мову Мартин Лютер пачне толькі праз 3 гады. Беларускі ж першадрукар да гэтага паспее выпусціць пад прэса ажно 23 кнігі Бібліі. У суседцы Расіі Біблію перакладуць і надрукуюць толькі праз 301 год. Адбылося так, што адзін з самых адукаваных медыкаў свайго часу ператварыўся ў лекара чалавечых душ, жыватворным беларускім словам, падмацаваным шматлікімі вобразамі-гравюрамі. Дарэчы, нельга не сказаць, што сонца ў хрысціянскай сімволіцы сустракаецца вельмі часта, бо яно паказвае на Бога і Слова Божае. З біблейскай энцыклапедыі архімандрыта Нічыпара, 1891 год. Менавіта сонца служыць выявай Слова Божага. Носьбіты Слова Божага маюць сонца сваім знакам. Не толькі скарынаўскі сігнет, але і загадкавы сімвал герб на аўтапартрэце першадрукара можа быць знакам Бога. Навукоўцы расшыфроўвалі яго як рэбуснае пісьмо. Некаторыя выдзялялі спалучэнне літар Т і Б. Гэты код вельмі верагодна можа азначаць словы «троіца» і «Бог», тым больш, што трохкутнік – гэта старажытны сімвал боскага трыадзінства. З артыкула Вольгі Шутавай ізноў партрэт Скарыны ці пра неабходнасць чытаць гравюры. Выдавецкі знак Яна Вельдейнера. Гэта ж практычна трохкутнік з партрэта Скарыны. Сімволіка знака Вельдейнера звязаная з традыцыйнымі маркіроўкамі рамеснікаў і гандляроў. Знак, які сумяшчае в сабе і сакральны трохкутнік, і хрысціянскі крыж, і сімвалічныя ад альфы да омегі, ці, дакладней, старажытна-іудзейскія алеф і тау. Скарынавыя гравюры чытаюцца. Дасведчанаму навукоўцу ці таму, хто захоча прачытаць, адкрываюцца дзіўныя карціны. Але што важна, кожны гэтыя гравюры можа інтэрпрэтаваць па-свойму. Вось як сучаснае мастацтва. І ў гэтым самым становішся сутворцам аўтара. Тое самае было з сімвалічнымі гравюрамі часоў Рэнесансу, у тым ліку сімвалічнымі гравюрамі Скарыны.
Але не ўсе гравюры, якія Скарына выкарыстоўваў для аздобы сваіх кніг, былі унікальнымі. Першадрукар карыстаўся і іншымі, зробленымі раней для чужых выданняў. Ён адмыслова адшукваў іх і падбіраў. Іншая справа, ці выйшлі уласна скарынавы гравюры, перапоўненыя сімваламі, утоенымі сэнсамі з-пад яго, скарынавых рук. Можа быць, Скарына не быў гравюрам, хутчэй за ўсё не быў, калі асабістае меркаванне выказаць. Але бясспрэчна тое, што вялікая колькасць гравюр, якія аздабляюць асабліва пражскія выданні Францыска Скарыны, былі створаны адмыслова пад замову менавіта яго, Францыска Скарыны. Аднак асабістае меркаванне на гэты конт мае і майстар афорта, мастаграфік Леў Алімаў, з юнацтва зачараваны асобай першадрукара, а ў сталым узросце адзначаны медалём Францыска Скарыны. Углядаючыся ў партрэт, якому ўжо 5 стагоддзяў, Алімаў выказваецца ўпэўнена. Як рыбак рыбака, так і мастак мастака. Я больше чем уверен, наверное, все-таки резал это Скарина. Мне кажется, это слилось, его мысль, тексты, все это с гравюрой на дереве. Скарина был большой художник. Самастойна ці з дапамогай запрошанага майстра ствараў Скарына свае гравюры, але сэнс пэўным сімвалам і знакам ён, можна сцвярджаць, надаваў асабіста. Зразумела, у кантэксце свайго часу. Усё, што атачае асобу першадрукара на знакамітым аўтапартрэце, размешчана там нездарма. І вышываны рушнік, і кнігі, і свечка-светач, і гэтак далей. Кожная рэч надае дадатковы імпульс думцы чытача, рухае яго вобразна-асацыятыўнае мысленне. Бачыце, ёсць тут і пчала, ці муха, хто як называе. Не магла ж яна неспадзявана заляцець на гравюру. Але навошта яна тут? Навукоўцы дыскутуюць, ці гэта сімвал працавітасці, ці імкнення да ведаў. Было нават меркаванне, што пчала ўказвае на сузор'е, пад якім нарадзіўся Скарына. Бясспрэчна адно. Гравюра з аўтапартрэтам першадрукара не проста малюнак, а сапраўдная кніга ў кнізе, напісаная своеасаблівай мовай, мовай вобразаў. Шмат тут бачыць таго, што хочуць бачыць. З гэтай нагоды ўжо адбылося некалькі судовых працэсаў паміж абуранымі навукоўцамі. Але прага дасканала патлумачыць загадкавую гравюру зразумелая. Больш ранніх партрэтаў выдаўцоў такога кшталту самімі імі выпушчаных мы не ведаем. Што ўжо тут казаць, выдаўцы таго часу свой партрэт у выданнях не ставілі, тым больш у выданнях Бібліі, тым больш будучы свецкай асобаю. Гэта было, я не буду казаць нахабствам, але гэта было даволі такім яркім крокам, з которым маглі б не пагадзіцца многие сучастники. И вот когда в 1990 году юбилей Скарины наступил, я специально для него сделал экслибрис для минского коллекционера Михася Минкевича. Здесь я сделал, как я вижу Скарину, современное лицо. То есть я его трактовал не как нашего далекого предка, а человека, который всегда с нами. Это наш современник, понимаете? Далёка не кожная гістарычная асоба можа пахваліцца тым, што застаецца актуальнай і праз 5 стагоддзяў пасля свайго адыходу ў вечнасць. Аднак лёс Скарыны і яго спадчыны быў вельмі неадназначны. Канешне, і ў 17 стагоддзе на беларускіх землях і па суседстве скарынавы кнігі былі добра вядомыя. Іх чыталі, перадавалі ў спадчыну, прадавалі, іх кралі. Але, як і ўсе кнігі з цягам часу, яны станавіліся непрыгоднымі і паступова выходзілі з ужытку. Што ж тычыцца асобы самога першадрукара, то непасрэдных пераемнікаў адразу ж пасля адыходу Скарыны ад спраў у яго не было. І ўвогуле, на пэўны час беларусы зусім забыліся пра свайго генія. Ну, фактычна, мы можам казаць, што з другой паловы 17 стагоддзя, ды і ў 18, а і амаль што і ў 19 стагоддзі беларусы пра Скарыну нічога не пісалі, не вывучалі, не даследавалі, не апісвалі, не збіралі. Быў такі час, калі жылі не надта аглядаючыся ў мінулае. Аднак кола жыцця зрабіла абарот, і чалавецтва зноў звярнулася да кніг, друкаваных і маляваных, якія нельга прачытаць аднойчы і назаўсёды, можна толькі раз за разам перачытваць. І ў загадак, якія вярэдзілі сярэднявечныя розумы дапытлівых чытачоў і абуджалі муз таленавітых мастакоў, у тых загадак дагэтуль няма адназначных адгадак. Накшталт сонца младзіковае – гэта рэдкая з'ява прыроды. Няма такіх аксіём. Можа, і дзякуй Богу, што няма. Мы можам па-новаму адкрываць для сябе гэты вобраз, уласна вобраз асветніка.
яго свет, яго знакі, у пэўным сэнсе нанова адкрываць для сябе тую культуру. Самая яркая, бурная дыскусія апошняга часу, звязаная з сімваламі, знакамі і вобразамі на партрэце Скарыны, вырасла з простага пытання. А ці былі ў першадрукара вусы? Ці гэта толькі цень адноса, які менавіта так паклаў разец мастака? Пэўнага адказу няма. Але хто б і што б не разгледзеў на гравюрах чалавека, які вызначыў сваю эпоху і вёў за сабою новы час, непарушным застаецца факт. Гэтая загадкавасць і шматварыянтнасць у плане інтэрпрэтацый і робіць для нас Францыска Скарыну вечна неразгаданым, вечна цікавым і бясконца новым.